Доброго ранку! Усім салют! Рада вітати вас у нашому Доброранку! Бачите, які у нас сьогодні чудовний гость? Мішка, Топа з Колиханки. Ми так раді тебе бачити, Топа. Я так само рада бути у вас у гостях. А каб ти, Топочка, навідвався до нас частей, ми сьогодні підрихтували тематичний ефір. Лесик допомагав нам зібрати саму цікаву інформацію. Ой, здорово! І яка тема сьогоднішнього ефіру? Ми будемо розказувати цікаві факти про твоїх свояков, Топа, про медведів. Так, можна сказати, сьогодні у Доброранку День медведя. Не буду справчатися. Мої свояки, безумовно, цікаві. Про їх є що розказати. Тоді пропоную почати з невеликого фільму, який зняли ми з Лесиком. А хто виконує головні ролі у вашому фільмі? Вельми симпатична сім'я медведів. Ха-ха, як здорово! Давайте хутчей глядеть. Спочатку хочу порадовать тебе, Кася, и іншых аматараў медведзяў. У Беларусі становіцца ўсё больш гэтых жывёл. Сапраўды, цудоўная навіна. Лесик, а можна паспрабаваць пасябраваць з мішкам, калі сустрэнеш яго ў лесе? Ні ў якім разе. Усё ж гэта драпежнік, прычым самы буйны ў Беларусі. Хаця медведзі, якіх можна сустрэць у нашых лясах, менш агрэсіўныя, чым сібірскія суродзічы. Прыемна чуць. Але медведзі і самі рэдка падыходзяць да чалавека. Часцей за ўсё дарослыя асобіны адчуваюць людзей на адлегласці 300-400 метраў і пазбягаюць з імі сустрэчы. Лесик, як цудоўна, што твае знаёмыя медведзікі дазволілі нам падысці даволі блізка. А між іншым, набліжацца да мядзведзіцы з мядзведзянятамі асабліва небяспечна. Ой, гэта зразумела. Матуля заўсёды абараняе сваіх малых. Мядзведзіца вельмі клапатлівая маці. Яна доўга, 2-3 гады прыглядае за мядзведзікамі. Гэта бачна. Як яна сочыць за малымі. Не адпускай іх далёк ад сябе. Калі мядзведзіца выводзіць новых дзіцянят, з ёй працягваюць жыць тыя, хто нарадзіўся летась. А ў жывёльным свеце гэта рэдкасць, калі матуля так доўга росціць дзетак. Малайцы, матулі, мядзведзіцы. Нягледзячы на тое, што мядзведзі-драпежнікі, яны, як вы бачыце, усё едныя. Здорава! Раней я пра гэта толькі чула. Мішкі з задавальненнем ужываюць раслінную ежу. Ягоды, арэхі, жалуды, розныя карэньчыкі і нават сцябліны траў. Мядзведзі ні ад чаго не адмовяцца. Цудоўна! Ласавацца ягадамі мішкі любяць не толькі ў казках. Так, бліжэй да восені касалапых можна вельмі часта сустрэць у ягадніках. А яшчэ мядзведзі могуць заходзіць у сады за яблыкамі і слівамі. Ой, такія вялікія, а салодкае любяць, як маленькія. А яшчэ мядзведзі, як і дзеткі, вельмі любяць плаваць і плюхацца ў вадзе. Ой, якія мімімішныя мішкі. Асабліва плаваць касалапым падабаецца, калі спякотна. Зразумела, для лета мядзведжая шуба занадта цёплая, таму вельмі прыемна бухнуцца ў прахалодную ваду. Між іншым, мядзведзі добрыя плыўцы. Яны могуць пераадолець у вадзе цэлых 6 кіламетраў. О, спартсмены, нічога не скажаш. Я б столькі не праплыла. Лесик, а чаму мішак лічаць няўклюднымі? За вялікія памеры і не зусім звычайную хаду. Сапраўды, мішкі крыху перавальваюцца з лапу на лапу, калі ходзяць. Але на самой справе гэтыя драпежнікі вельмі хуткія і лоўкія. Яны могуць разагнацца да 50-60 кіламетраў у гадзіну. Ну, гэта хуткасць аўтамабіля ў горадзе. Сябры, вялікі дзякуй! Вы столькі цікавага расказалі пра маіх сваякоў. Цяпер я буду трэніравацца, каб бегаць з такой жа хуткасцю, як мае лясныя суродзічы. Вось дзівіцца твой настаўнік па фізкультуры, Топа. Ды я выйграю якія-небудзь сур'ёзныя спаборніцтвы і абавязкова запрашу вас пабалець за мяне. Упэўнена, гэта будзе захапляльнае відовішча. Топа, які ўсталёўвае рэкорд хуткасці. Не менш захапляльная, чым мульцік, які я зараз прапаную паглядзець. Здорово! Глядзім мультфільм, сябры!
Мультфільм скончыўся, а наш эфір працягваецца. І не проста эфір, а прысвечаны мядзведзям. Бо ў нас у гасцях Топа з Калыханкі. Дякуй, дзяўчынкі, мне вельмі прыемна. І зараз мы з Касей прапануем адправіцца на маленькі паўночны востраў. А што мы будзем там рабіць? Назіраць за тваімі суродзічамі, Топа. Якія вельмі утульна уладкаваліся. О, дзяўчынкі зацікавілі. Паляцелі хутчэй. Мы знаходзімся недалёка ад Чукоткі. Тут, на востраве Калюшын, калісьці працавала палярная навукова-даследчая станцыя. Але зараз людзей там няма. Затое востраў аблюбавалі маржы, марскія птушкі і белыя мядзведзі. Ого! Глядзіце, мядзведзі засяліліся у дамы. Менавіта, будынкі для іх. Утульнае сховішча ад ветру і дажджу. Уявіце, на востраве размясціліся каля 20 мядзведзяў. Але мае белыя сваякі звычайна адзіночкі. Так, Топа, але пакуль мала лёду, яны збіраюцца на сушы ў пошуках ежы і нават дзеляць адзін дом. Жывуць у ім, як добрыя суседзі. Ну, дзівосы. А калі лёд стане, кожны мядзведзь пойдзе па сваіх справах. Ну, проста неверагодныя кадры. Цікава, як атрымалася падысці да маіх сваякоў так блізка. Яны ж драпежнікі. Здымкі вяліся са спецыяльнай аэракамеры, якая павольна падлятала да мядзведзяў, каб іх не раздражняць. Таму падчас здымкі хтосьці з жывёл працягваў спаць, а некаторыя з цікаўнасцю назіралі за птушкай, якая гудзіць камерай. Кадры з вострава Калючын выклікалі захапленне ў мільёнаў гледачоў садсетак па ўсім свеце. Мядзведзі сталі зоркамі інтэрнэту. Здорава! Аказваецца, белыя мядзведзі часта займаюць закінутыя дамы. І правільна! Навошта бегаць па вуліцы, калі можна утульна размясціцца ў дамку? Мае сваякі усе такія разумныя. І нам вельмі прыемна, што адзін з разумнікаў сёння прыйшоў да нас у госці. Ой, дзякуй, дзяўчынкі. Мы здзейснілі цудоўнае падарожжа. А зараз прапаную вяртацца, каб паглядзець чарговы мультфільм. Выдатная ідэя. Мульцік, сябры. Наша праграма, прысвечаная мядзведзям, працягваецца. І ў нас яшчэ адзін сюрпрыз для цябе, Топа, і гледачоў. Цудоўна! Нам вельмі падабаюцца сюрпрызы. Праўда, сябры? Тады прадстаўляем табе і гледачам дзіўнага прадстаўніка сямейства мядзвежых. Пра якога, магчыма, не ўсе нават чулі. Дзяўчынкі, дзякуй, што ўзгадалі гэтага майго сваяка. Ён сапраўды менш вядомы, чым астатнія віды мядзведзяў. Для тых, хто не пазнаў мішку, падказваем, гэта губач. Сустрэць яго можна толькі ў Індыі, Бангладеш і на востраве Шры-Ланка. Губач, як і многія мае сваякі, усё едны, сілкуецца тым, што можна без цяжкасці здабыць. Але больш за ўсё, як і я, любіць мёд і ўсё салодкае. Ага, нават назва губача з лацінскай мовы перакладаецца «мядовы мядзведь». Каб здабыць любімы мёд, мой суродзіч паводзіць сябе не вельмі выхавана. Кіпцюрамі раскопвае гнёзды земляных воз. Гэтыя ж кіпцюры дазваляюць даволі цяжкаму зверу лазіць па дрэвах. Дзе губач ласуе за садавіной і мёдам з пчаліных дуплаў. Таксама не вельмі выхавана, але чымсьці трэба харчавацца. Затое губач вельмі храбры, не баіцца раз'юшаных воз. Бо яго густая, шчыльная і цвёрдая поўсць на галаве, загрыўцы і плячах абараняе мядзведзя ад укусаў. А яшчэ вельмі цікава, чаму губач атрымаў менавіта такую назву. А дазвольце я адкажу. Справа ў тым, што гэты мядзведь можа выцягнуць губы ў доўгую трубку, амаль як хобат. Ага,
Ага, як воўк з казкі пра 3 парсючкоў. Губач моцна выдыхае праз гэтую трубку паветра, якой размятае рэшткі разбуранага жылля насякомых і пыл. Вось такі цікавы і незвычайны мядзведзь-губач. Пра яго яшчэ шмат цікавага можна расказваць, але давайте працягнем пазней. Бо зараз самы час паглядзець яшчэ адзін мультфільм. Правильно, Топа! Мультик «Сябры». Ой, цудоўны мядзведжы добраранак сёння атрымаўся. Дзякуй, дзяўчынкі. А зараз давайте развітвацца. Але не сумуйте, наперадзе новы цудоўны дзень. А нам засталося толькі дамовіцца пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку. У нашым добраранку! Не праспіце! Ха-ха!